Больш за 35 тысяч жылых домоў і аб'ектаў рознай формы ўласнасці пад кантролем супрацоўнікаў дэпартамента ахова. За мінулы год атрады міліцыі груп затрымання ажыццявілі больш за 66 тысяч выездаў па сігналах трывога. Кожны дзень на варту ў Брэсцкай обласці заступаюць больш за 70 груп затрымання. Выстаўляецца больш за 100 пастоў міліцыі. У зале абласнога ўправлення дэпартамента аховы тыя, хто заслужыў званне лепшага па прафесіі. Я уверен в том, что любой наш сотрудник департамента охраны, работник Брестской области, он готов на совершение таких вот достойных поступков ради общего дела, ради порядка в стране. Мы не знаем, что нас ждет при каждой сработке, мы не знаем, что нас ждет на охраняемом доме, на охраняемом объекте, что ждет милиционеров. Они выезжают в неведение, и что там их будут ожидать, опять же, они не знают. Поэтому у нас все сработки боевые, и для нас будни являются боевыми. Вот. Ну а на повестке дня что? Развитие дальше. Будем идти дальше вперед, будем развивать технику, будем развивать транспорт. Супрацоўнікі аператыўных службаў, тэхнічнага персаналу і тыла. Для іх сёння дыпломы, кветкі і падзяка за выдатную працу. Сярод лепшых супрацоўнікі Пінскага раённага аддзела дэпартамента аховы. Разбойнае нападзенне на сям'ю прадпрымальніка ў пачатку года – адна з самых рэзанансных спраў. Гаспадар дома здолеў скарыстацца ахоўнай сігналізацыяй, націснуўшы трывожную кнопку. У 21:24 на месца здарэння прыбыў спачатку адзін, а пасля другі нарад Пінскага раённага аддзела дэпартамента аховы. Когда прибыл уже второй наряд, тоже где-то минутку, когда не могли на связь, мы их запрашивали на связь, и нами было принято решение направить еще туда 2 группы задержания. В итоге результат: все 4 преступников, подозреваемых в разбойном нападении, задержаны. Не самое главное, что не пострадали гражданские люди. Галоўнае для гэтай службы – бяспека людзей і маёмасці. Яны справы пацвярджаюць дэвіз дэпартамента – надзейнасць, бяспека і прафесіяналізм.